Пасяўная на Віцебшчыне зацягнулася амаль на 2 тыдні. Прычына неспрыяльныя умовы надвор'я. Самая складаная сітуацыя на палетках заходніх раёнаў вобласці. Аптымізацыя устаноў адукацыі. Гарадоцкая сярэдняя школа нумар 2 рыхтуецца прыняць больш за 50 новых вучняў з суседніх малакамплектных сельскіх школ. Выстава «Віцебшчына за здаровы лад жыцця». У экспазіцыі прадстаўлены аздараўленчыя і рэабілітацыйныя паслугі, карысныя натуральныя прадукты, прапановы ў галіне спорту і турызму. Да 85-годдзя з дня нараджэння Давіда Сімановіча ў Віцебскай абласнай бібліятэцы ўспаміналі паэта, краязнаўцу, грамадскага дзеяча. Тут жа прэзентавалі дакументальны фільм з архіўнымі матэрыяламі. Такім будзе сённяшні выпуск. Гэта навіны Віцебскай вобласці. У студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. На календары ўжо другая палова мая. Гаспадаркі Віцебскай вобласці не могуць завяршыць пасяўную кампанію. Яе тэрміны зацягнуліся як мінімум на 2 тыдні. Яшчэ трэць плошчаў, адведзеных пад яравыя культуры, застаюцца незасеянымі. Каб прадухіліць магчымы дэфіцыт кармоў, аграрыі робяць стаўку на аднагадовыя травы і кукурузу. Пра гарачую сяўбу на глыбоцкіх палетках у матэрыяле Інны Кірыенкавай. Вясеннія палявыя работы ў гаспадарцы Мнюта звычайна завяршаюць на пачатку мая. Сёлетняя пасеўная стала выключэннем. Пасля красавіцкіх ліўняў, калі за дэкаду выпала месячная норма ападкаў, большасць палеткаў аказаліся пад вадой. Землі тут цяжкія, гліністыя і суглінкі, прасыхаюць марудна. Вось і зараз, здавалася б, 7-й дзень без дажджоў, аднак тэхніка з цяжкасцю заязджае ў поле. Часта буксуе, а то і зусім гразне, без дапамогі не выбрацца. Мокро, вроде бы идешь по-сухому, а в итоге проваливаешься и буксуешь. При этом, да, ломаются агрегаты сельскохозяйственные. Соответственно, без ремонта уже не обойтись. У такіх умовах асабліва не паспяшаеш. Частыя паломкі і прастоі значна стрымліваюць тэмпы работ. Даводзіцца сеяць выбарачна, бо яшчэ не ўсюды можна заехаць. Выбираем более сухие участки, переувлажненные. Немного проходим по возможности трактора, чтобы подсыхала земля. Потом возвращаемся через 2 дня по мере подсыхания. Ну и по мере высыхания готовности почвы, значит, сеем. У гаспадарцы неабходна пасеяць яшчэ 200 гектараў кукурузы, а ў цэлым па раёне амаль палова плошчаў застаюцца незасеянымі. І гэта пры тым, што агратэхнічныя тэрміны на зыходзе. Разлічваць на добры ўраджай сёлета будзе складана. Одно только, что заморозки, конечно, и отрицательные температуры сказываются на развитии. Развитие растений сейчас приторможено, замедлено. И, конечно, на многолетних травах, потому что нет роста вегетативной массы. Спецыялістаў раёна непакоіць і стан азімых. На асобных палетках вымачкі дасягаюць нават 50%. А менавіта гэтыя культуры складаюць аснову будучага ўраджаю збожжавых. Інна Кірыенкава, Александр Петравецкі, навіны Глыбоцкі раён. Сучасны скаладром, турыстычны гурток і народны музей. Гарадоцкая сярэдняя школа нумар 2 рыхтуецца прыняць больш за 50 новых вучняў з суседніх малакамплектных сельскіх школ. У гэтым годзе апошні званок прагучыць адразу для некалькіх устаноў адукацыі. Закрыюцца школы ў вёсках Даўгапольская і Пруднікі. Спецыяльна для вучняў арганізуюць падвоз у вялікую гарадскую школу. Такая аптымізацыя эканамічна выгадная і перспектыўная справа. Усе сэканомленыя грошы пойдуць на ўмацаванне матэрыяльнай базы ключавой школы. Як рыхтуюцца прыняць школьнікаў і чым зацікавяць навічкоў, даведалася наш корэспандэнт Настасья Броўка. Стагадовы куфар, саматканыя посцілкі, вышываныя рушнікі. Музей гарадоцкай сярэдняй школы нумар 2 – сапраўдная скарбніца. Тут шмат рэдкіх і каштоўных рэчаў. Афармленнем экспазіцыі займаліся самі вучні. Яны і водзяць экскурсіі для гасцей. Вучаніца 8 класа Ульяна Войлакова займаецца ў гуртку спадчына ўжо больш за 3 гады. Яна адзін з самых прафесійных экскурсаводаў. У гэтым музеі ёсць уклад маёй сям'і, вось посцілкі, жбаны маёй бабулі. Больш за 100 факультатываў, спартыўныя секцыі, творчыя гурткі. Навічкам у гэтай школе дакладна сумаваць не прыйдзецца. Хлопчыкаў, дзяўчынак чакаюць і будучыя аднакласнікі, і настаўнікі. Вопыт ёсць, тут ужо займаюцца дзеці з аптымізаваных школ. А ў наступным навучальным годзе стане яшчэ на 50 вучняў больш. Плануецца закрыць школы ў вёсках Даўгапольская і Пруднікі. А хлопчыкаў і дзяўчынак з гэтых населеных пунктаў будуць вазіць у раённы цэнтр на заняткі.
Новыя вучні прыходзяць у нашу школу і ў мінулым годзе ўжо ўліліся у калектывы. Яны па сваіх інтарэсах знаходзяць сабе тут занятак. С детьми, которые приходят в нашу школу, работает психолог, работают классные руководители, постоянно посещаются они, эти дети на дому. То есть они всегда находятся в поле зрения. Штучныя горы і скалы ў спартыўнай зале. У гэтай школе даўно працуе турыстычны гурток. І толькі сёлета на грошы, які ўдалося сэканоміць ад аптымізацыі малакамплектных сельскіх школ, тут пабудавалі адзін з лепшых скаладромаў Беларусі. 90 квадратаў, 5 маршрутаў з навісаннямі і зачэпамі розных форм. Да наступнага вучэбнага года ў школе плануецца абсталяваць і новы сучасны камп'ютарны клас. Таксама за кошт аптымізацыі. Мы заранее стали готовить эту школу для того, чтобы сюда пришли ученики из других сельских школ. В прошлом году где-то порядка миллиарда рублей мы здесь освоили по различным направлениям. Это и проведение ремонта, ремонт кровли, ремонт помещений учебных. Где-то мы ремонтировали водопровод и канализацию. Процесс оптимизации сельских школ неизбежен, поскольку уменьшается численность сельского населения и сокращается количество учащихся населения. Для обеспечения условий нормальных проживания, благодаря отделу образования, спорта и туризма Городского райисполкома, будет открыт интернат для детей, которые по тем или иным причинам не захотят или не смогут подвозиться из отдаленных деревень. У мінулым верасні навучальны год не пачаўся для 21 сельскай школы Віцебшчыны. Яшчэ 29 рэарганізавалі. Малакамплектныя сельскія школы абыходзяцца дзяржаве занадта дорага. Менавіта таму аптымізацыя патрэба часу. Дзеці павінны мець роўныя ўмовы для атрымання якаснай адукацыі, а навучальныя установы быць эканамічна эфектыўнымі. Настасья Броўка, Кирилл Кайсберг. Навіны. Гарадок. Віцебшчына за здаровы лад жыцця. 10-я рэспубліканская спецыялізаваная выстава «Кірмаш» праходзіць у Віцебску. У выставе прымаюць удзел прадпрыемствы, якія вырабляюць карысную для здароўя прадукцыю. У экспазіцыі прадстаўлены аздараўленчыя і рэабілітацыйныя паслугі медыцынскіх устаноў, прапановы арганізацыі спорту і турызму. Падрабязнасці ў Юліі Устінавай. Прайсці дыягностыку здароўя, атрымаць кансультацыю медыкаў, даведацца пра апошнія распрацоўкі навукоўцаў. А на дэсерт майстар-клас, трэніроўка ці антыстрэсавы масаж. Сакрэты здароўя і даўгалецця раскрывае выстава «Кірмаш. Віцебшчына за здаровы лад жыцця». Прямо на вуліцы ля канцэртнай залы Віцебск разгарнуўся спартыўны гарадок. Бясплатныя інтэрактыўныя пляцоўкі, на якіх любы жадаючы можа навучыцца асновам стрытболу, спартыўнага ўшу і сучасных японскіх адзінаборстваў, паглядзець амерыканскі футбол ці паўдзельнічаць у адкрытых трэніроўках па фітнесе і пазаймацца на новенькіх трэнажорах. Каля 70 такіх пляцовак з вулічнымі трэнажорамі плануюць абсталяваць у Віцебску до конца года. Мы привезли на выставку различные тренажеры, как силовые, так и обыкновенные. Эти тренажеры вы можете увидеть как в школьных дворах, так и на научных площадках. На них могут заниматься как взрослые, так и дети. И все это необходимо для развития здоровья. На 2 паверхах канцэртнай залы Віцебска размясціліся экспазіцыі тавараў і паслуг арганізацый па тэматычных секцыях: здароўе, харчаванне, фізічная актыўнасць, прыгажосць, экатавары. Для медыцынскіх работнікаў дзелавая праграма, семінары і відэаканферэнцыі па праблемах артэрыяльнай гіпертэнзіі, фізічным выхаванні і пытаннях актыўнага даўгалецця. Это юбилейная 10-я выставка, которая направлена на то, чтобы помочь человеку, который желает сохранить свое здоровье, разработать для себя, по крайней мере, комплекс таких мероприятий, которые позволят ему прожить долго и активно. Очень приятно, что в этой выставке впервые принимает большое количество детских коллективов, которые занимаются физической культурой и спортом. Кожны наведвальнік выставы можа бясплатна атрымаць кансультацыю спецыялістаў і нават на месцы зрабіць некаторыя медыцынскія даследаванні, прайсці дыягностыку функцыянальнага стану арганізма, атрымаць інфармацыю па прафілактыцы розных захворванняў, фактарах рызыкі, аспектах здаровага ладу жыцця. Здоровье очень зависит от того, какой образ жизни мы ведем. И поэтому это очень просто. Это не надо какие-то заморские таблетки, не надо что-то такое дорогое. Взял, вот на сегодня мы скандинавские палочки принесли, очень активный вид физический. Поэтому
даже тренажерные залы не нужны. Ходьба, она бесплатная. Спорт – это здорово и весело. Я занимаюсь в ЕТВДА, а после выступления к нам подходили ребята и спрашивали, как можно заниматься, прийти к нам на тренировку и заниматься. Выставка ярмарки очень интересная и классная. Мы здесь много во что поиграли, продегустировали. Прэзентацыі, кансультацыі, гульні і канцэртныя праграмы запланаваны на працягу 2 дзён работы выставы «Віцебшчына за здаровы лад жыцця». Юлія Устінова, Александр Прыстаўка. Навіны Віцебск. Працягваем выпуск. Следчыя працуюць на месцы пажару ў адкрытым акцыянерным таварыстве «Полацк шкловалакно». Узгаранне ў адным з цэхаў прадпрыемства адбылося ўвечары 17 мая. Яго лакалізавалі супрацоўнікі МНС. Гарэла верхняя частка шклоплавільнага апарата. Усе 18 работнікаў цэха самі пакінулі памяшканне, ніхто не пацярпеў. Зараз на месцы здарэння працуюць эксперты-крыміналісты, мабільная крыміналістычная лабараторыя следчага камітэта. Задзейнічаны таксама спецыялісты МНС і энерганагляду. Для высвятлення прычыны ўзгарання на месца выехаў эксперт-пажаратэхнік. Следчыя аналізуюць тэхнічную дакументацыю вытворчага працэсу і абсталявання, працоўныя абавязкі работнікаў, інструкцыі і іншыя матэрыялы. Прычына пажару і сума ўрону ўстанаўліваюцца. Як адзначылі ў Віцебскім абласным управленні МНС, надзвычайнае здарэнне не паўплывала на работу прадпрыемства ў цэлым і не нанесла шкоды навакольнаму асяроддзю. У Аршанскім раёне затрымалі 34-гадовага мужчыну, які захоўваў дома 2 зараджаныя пісталеты і арсенал патронаў. Акрамя таго, у ходзе аператыўных дзеянняў стала вядома, што ў яго па месцы жыхарства знаходзіліся цеплавізар, 2 радыёстанцыі і вялікая сума грошай. Па інфармацыі аператыўнікаў, аршанец быў лідарам злачыннай групоўкі, якая займалася рабаваннем вялікагрузаў на тэрыторыі Беларусі і Расіі. В управлении имеется информация о том, что преступная группа, возглавляемая задержанным лицом, совершала преступление путем совершения краж из большегрузного автотранспорта, проходящего транзитом по территории Российской Федерации и Республики Беларусь. Используя то, что водители большегрузного автотранспорта обнаруживали хищение при разгрузке товаров на территории Российской Федерации, данные преступления на территории Беларуси, как правило, не фиксируются, и уголовные дела возбуждаются на территории Российской Федерации по месту обнаружения признаков самого хищения. Падазраваемы зараз знаходзіцца ў ізалятары, зброя і боепрыпасы праходзяць крыміналістычныя экспертызы. Па іх выніках будзе прынятае рашэнне аб узбуджэнні крымінальнай справы. Санкцыі прадугледжваюць 7 гадоў пазбаўлення волі з канфіскацыяй маёмасці. Да іншых тэм. Паэт, краязнаўца і грамадскі дзеяч. Сёлета спаўняецца 85 гадоў з дня нараджэння Давіда Сімановіча. У Віцебскай абласнай бібліятэцы прайшла канферэнцыя памяці творцы. Тут засталася яго душа. На сустрэчы гучалі вершы і песні на словы Давіда Сімановіча. Прайшла прэзентацыя дакументальнага фільма з архіўнымі матэрыяламі аб удзеле паэта ў культурных праектах Віцебска. Давід Рыгоравіч – аўтар шматлікіх кніг прозы і паэзіі. У абласнай бібліятэцы створаны бібліяграфічны паказальнік, прысвечаны творчаму шляху паэта. Краязнаўца Людміла Хмяльніцкая ўспамінала, як Давід Рыгоравіч стаяў у авангардзе вяртання Віцебску яго гістарычнага аблічча і спадчыны. Менавіта ён адзін з першых звярнуўся да тэмы Марка Шагала. У Витебска был свой поэт. Поэт, который проявлял себя и в литературе, и в стихах, и в общественной деятельности. Он был человек города, я бы так сказала, которого в городе хорошо знали, причем знали не только там какие-то деятели культуры или искусства, или администраторы, его знали все. Я думаю, что сегодня каждая история, это будет история общения с поэтом, с человеком, и оба эти слова я бы произнесла и написала с большой буквы. Канферэнцыя памяці Давіда Сімановіча – адно з першых мерапрыемстваў, прысвечаных вядомаму віцебскаму дзеячу. Так, у чэрвені пройдзе вечар аўтарскай песні і паэзіі. Для школьнікаў конкурс чытальнікаў вершаў Давіда Рыгоравіча «Я з Віцебска». На гэтым наш выпуск завершаны. Далей вас чакае паведамленне сіноптыкаў, а партнёр добрага надвор'я – газета «Віцебічы». У нас только свежие новости. Будем вместе. Витбичи. Подпишитесь сегодня.
ближайшие сутки по области чакается переменная воблачность без опадков, ночью и раницей слабый туман. Ветер переменных напрамков 3-8 метров в секунду. Температура поветра ночью плюс 5-10, днем от 19 до 24 градусов тепла. У Витебску переменная воблачность без опадков. Температура поветра ночью плюс 5-7, днем 20-22, выше за 0.